Для больш як мільёна навучэнцаў па ўсёй Беларусі сёння прагучаў першы званок і пачаўся новы навучальны год. Гэтым разам першакласніка ў краіне заўважыў ажно на 14% менш, чым летась. Таксама не ўсім хапіла месцаў на ўрачыстай лінейцы, а вось затое цытата ў Лукашэнкі была гара і яшчэ трошкі. Дзень ведаў у Беларусі і ў матэрыяле Ірыны Драфійчук. Больш за 2500 школаў адчынілі дзверы для вучняў. Але месца на свяце хапіла не ўсім. У 226-й менскай школе бацькі стаялі за плотам, хоць лінейку зорганізавалі толькі для першых 9 і 11 класаў. Поскорее звени звонок. Мы тебя заждались. Ведь на первый наш урок мы собирались. Першы урок для ўсіх беларускіх школьнікаў Міністэрства адукацыі распрацавала падрабязна з цытатамі Лукашэнкі і падкрэсліваннем ягонай ролі ў дасягненнях Беларусь, а ў якасці творчага задання напісанне лістоў піянерам 2075 года. Аб'яднаны пераходны кабінет назваў распрацоўку ідэалагічным капканам і вяртаннем да найгоршых практык эпохі застою. Школа яшчэ гэта своеасаблівая люстэрка краіны. Калі ў ёй ёсць месца для свабоды і павагі, то і краіна дыхае вольна. Калі Ціханаўская, звяртаючыся да вучняў, бацькоў і настаўнікаў, казала пра развіццё асобы, уменне крытычна мысліць і адстойваць сваю думку, то ў віншаванні Лукашэнкі гучыць заклік, каб дзеці раслі годнымі грамадзянамі. А прэм'ер-міністр асабліва падкрэсліў ролю настаўнікаў у гэтым працэсе. Ад таго, як вы это сделаете, зависит будущее нашей страны. Настаўнікаў жа ў сістэме адукацыі бракуе, прызнаюць чыноўнікі. Мы сегодня ощущаем такое напряженное в отношении учителей физики, математики, востребованные в учителях начальных классов. І хоць у тэхнічных спецыяльнасцях адмыслоўцаў заўсёды было няшмат, праблема не толькі ў гэтым, адзначае Павел Баркоўскі. Натуральна, што калі на першы пункт выходзяць патрабаванні ідэалагічнага контроля, лаяльнасці, то пры такіх патрабаваннях вельмі цяжка знайсці адмысловых спецыялістаў. Таму вось і маем сітуацыю, калі не хапае настаўнікаў. У той жа час на Гомельшчыне некаторыя настаўнікі пачатковых класаў страцілі працу праз недабор вучняў, паведамляе выданне «Флагшток». Паводле Міністэрства адукацыі, сёлета ў краіне 90 000 вучняў селі за парты ўпершыню. Для параўнання, летась у навучальных установах былі 105 000 першакласнікаў, а 5 гадоў таму 114 000, або на 21% больш, як цяпер. Ірына Драфійчук, Белсат. Першы званок празвінеў для беларускіх дзяцей і за межамі нашай краіны. Толькі ў Польшчы, паводле афіцыйных падлікаў, ва ўстановах адукацыі рознага ўзроўню навучаецца каля 31 000 маленькіх грамадзянаў Беларусі. Тысячы беларускіх шкаляроў і ў Літве. Шмат у каго з іх бацькі або знаходзяцца за кратамі паводле палітычных выракаў, або мусілі уцякаць з краіны. Фонд «Байсол» збірае грошы на пачатак навучальнага году для дзяцей палітвязняў. На гэты момант сабрана каля 18 000 еўраў. Мы абсолютно задоволены, мы рады, что солидарность не сгасает, что люди приходят и делятся не только своим донатом, своими грошами, а в певном сенсе своим цеплом, бо они показывают этим детям, что яны патрэбныя, гэтыя дзеці патрэбныя. Яны паказваюць гэтым бацькам, якія вызваленыя альбо яшчэ знаходзяцца ў турмах, што салідарнасць жыве. І мы вельмі рады, што людзі адгукаюцца на наш заклік. Заяўкі на дапамогу фонд мае ад 156 сем'яў, у якіх агулам 250 дзяцей школьнага веку. Прыкладна 5-я частка адрасатаў дапамогі ў Беларусі. На сёння 105 сем'яў ужо атрымалі выплаты 100 еўраў на кожнае дзіця. Збор працягнецца да 3 верасня. Узяць удзел у зборы сродкаў на дапамогу дзецям палітзняволеных можна, зайшоўшы на старонку ініцыятывы «Байсол». Пенсіянерка хацела паскардзіцца на маленькую пенсію, аднак у выніку апынулася за кратамі. Пра гэткія акалічнасці візіту Александра Лукашэнкі ў Бярозаўскі раён Берасцейшчыны сёлета на пачатку лета распавядаюць берасцейскія праваабаронцы. Напярэдадні візіту Лукашэнкі ў Бярозу 13 чэрвеня мылі з шампунем кароваў.
пололи вручную кукурузу. ЖКГ прибирала центр городу. А ў дзень візіту да цэнтру рыхтавання і выкарыстання беспілотных авіяцыйных комплексаў, куды і ехаў кіраўнік краіны, загадалі нікога не пускаць. Аднак адна з бярозаўскіх пенсіянерак, нягледзячы на загады, спрабавала прабрацца на сустрэчу. Жанчыну затрымалі і змясцілі ў ічу бярозаўскага раўсу на 10 сотняў. Умовы паводле праваабаронцаў былі як у палітычных: нары без пасцелі, адсутнасць вады і перадачаў. Лукашенко ў кітайскім Цяньцзіні. Там ён разам з 19 іншымі кіраўнікамі краінаў бярэ ўдзел у саміце Шанхайскай арганізацыі супрацы. Беларусь толькі летась стала паўнавартасным чальцом гэтага аб'яднання дзяржаваў вакол Кітая. Паказальна, што ў выніковай дэкларацыі першага дня паседжання нават не згадалі вайну ва ўкраіне, якую Пуцін называў крызісам. Галоўнае саміту сабраў Антон Бяздольны. Лукашенко ўзяў удзел як у паседжанні чальцоў ШАСу, гэтак і ў пашыранай сустрэчы ШАС+. Падчас прамовы ён заверыў, што эпоха шматпалярнага свету ўжо грукаецца ў дзверы, праўда, коштам войнаў на еўразійскім кантыненте. Любые односторонние агрессивные действия, направленные против суверенных государств, неприемлемы и опасны. Они дестабилизируют обстановку и подрывают основы международного права. У зале ў гэты час прысутнічалі кіраўнікі Азербайджану і Расіі. Ці меў на ўвазе Лукашенка менавіта іх, ён не ўдакладніў. На ранішнім паседжанні Пуцін чарговы раз вінаваціў у нападзе на Украіну саміх украінцаў. Этот кризис возник не в результате нападения России на Украину, а в результате государственного переворота на Украине, который был поддержан и спровоцирован Западом. Раніцаю кіраўнік Расіі сустрэўся з прэм'ер-міністрам Індыі Нарендру Модзі, з якім амаль гадзіну прагаварыў у сваім аўрусе. Асабіста з Сі Цзіньпінам Пуцін пакуль не сустракаўся, аднак падзякаваў за намаганні ў спробах памірыць яго з Украінаю. Я не вижу здесь именно какого-то давления на Россию со стороны этих стран. У них есть свои выгоды от того, как сейчас происходят конфликты, какие стороны в нем занимает та же Европа и Соединенные Штаты. Поэтому здесь я бы не ставил на позицию Китая и Индии очень много. У нядзелю двухбаковыя перамовы з кіраўніком КНР правёў Лукашенко, пры тым, што ў чэрвені ён ужо быў у Пекіне і сустракаўся з Сі. Лично я уже пришел к тому, что и политически, и в устройстве государства мы должны у вас что-то перенять. Пра што размаўлялі Сі і Лукашенко невядома, аднак у жніўні на паседжанні, прысвечаным ракетнай праграме, кіраўнік Беларусі абяцаў абмеркаваць з кітайскім калегам атрыманне тэхналогіяў для стварэння беларускіх ракетаў. Пасля самміту ШАС яго ўдзельнікі скіруюцца ў Пекін, дзе пройдзе вайсковы парад з нагоды 80-годдзя вызвалення Кітаю ад японскай акупацыі. Запрасілі туды і Лукашэнку. Антон Бяздольны, Белсат. Пыл у паветры на аўтах і на гарадскіх вуліцах. У Віцебску жыхары мікрараёна Руба скардзяцца на шкодныя адкіды з мясцовага прадпрыемства «Даламіт». Аднак замест дыялогу прадпрыемства і чыноўнікі дэманструюць абарончую тактыку. Праблемы не бачаць і нагул палохаюць абурных грамадзянаў адказнасцю за нібыта падрыў дзелавой рэпутацыі прадпрыемства. Падрабязнасці ў нашым чарговым матэрыяле. На абвастрэнне санітарныя праблемы мясцовыя скардзяцца ў тык-току. Пыл, што разлятаецца з прадпрыемства «Даламіт», абляпляе машыны, дрэвы, вокны і проста ганяе ветрам па горадзе. Вот так выглядят все машины Рубы. И это все на наших окнах. І часто в доме. Усяму віною рэканструкцыя старога ачышчальнага абсталявання на прадпрыемстве, дзе акурат і дабываюць даламітавую муку, адмысловае ўгнаенне, што выкарыстоўваецца ў сельскай гаспадарцы для вапнавання кіслых глебаў. Новая устаноўка мелася прыбыць з Кітаю ў жніўні, а паўнавартасна запусціць яе працу абяцалі не раней за 2026 год. Кому надо пакет цемента? Ставим ведро, сейчас насыпется с неба. Мясцовыя дзяржаўныя СМІ абараняюць прадпрыемства, нібы адкіды бясшкодныя і іх памер у межах нормы. У ахове прыроды на скаргі грамадзянаў адказалі ў тык-току. Пад публікацыямі віцебляне пачалі пакідаць гнеўныя водгукі, пасля чаго каментары пад допісам былі закрытыя, а пазней выдалілі ўжо напісаныя. Установлены стационарные посты, на которых производится ежедневный контроль, и
По данным Белгидромета, состояние атмосферного воздуха в городе Витебске остается стабильным и не превышает установленные показатели. Як апавёў нам эколог Уладзімір Слівяк, дробнадысперсны даламітавы пыл раздражняе скуру. Пры ўдыханні можа пашкодзіць лёгкія і нават прывесці да раку. Медыкі раяць выкарыстоўваць на дварэ рэспіратар, а пасля прагулкі прыняць душ, каб змыць з сябе шкодныя рэчывы. Каб закрыць доступ да пранікнення пылу ў кватэру, варта шчыльна зачыняць вокны і часцей праводзіць вільготнае прыбіранне. Андрэй Сульжыц, Белсат. Сёння старшыня Еўрапейскай камісіі Урзуля фон дер Ляйен разам з прэзідэнтам Літвы Гітанасам Наўседам наведала літоўска-беларускую мяжу. Палітыкі агледзелі ўмацаванні і абмеркавалі фінансавыя патрэбы для праектаў абароны ўсходняга флангу НАТО. А вось калі чакаць і ці чакаць на агул паслабленняў на межах Беларусі, ведае Руслан Ігнатовіч. На гэтых кадрах вы бачыце непрацоўныя памежныя пераходы між Літвой і Беларусю. Калісьці тут віравала жыццё, а цяпер так званыя зубы цмока, якія днямі ўсталявала літоўская армія. Яны маюць абмежаваць магчымасць перамяшчэння варожых войскаў у выпадку пагрозы з боку Беларусі ці Расіі. Тут жа узведзены мур, але і гэтага мала. Брусэль збіраецца павялічыць выдаткі на мяжу з Беларусю ў разы. Мы ўжо зрабілі магчымым перакіраванне фондаў згуртавання для развязання эканамічных выклікаў на мяжы. Цяпер, разглядаючы наступны доўгатэрміновы бюджэт еўрапейскага звязу, мы прапанавалі патроіць інвестыцыі ў міграцыю і ахову межаў. Гэта частка шырокага плану стварэння балтыйскай лініі абароны, у якой бяруць удзел усе краіны Балтыі і Польшча. Візіт Урзулі фон дер Ляйен у Літву стаўся чарговым этапам ейнага падарожжа па 7 ўсходніх краінах Еўразвязу. Напярэдадні ў нядзелю прэзідэнтка Еўракамісіі наведала Польшчу, дзе разам з прэм'ерам Дональдам Тускам правяла прэс-канферэнцыю за некалькі метраў ад беларускіх памежнікаў. Месца выбралі не выпадкова, проста каля сучаснай сталёвай загароды, якая павінна стрымаць ціск нелегальнай міграцыі з боку нашай краіны. Беларускія памежнікі, прынамсі паводле відакадраў, уважліва слухалі еўрапейскіх лідараў. Ніякіх саступак, і вайна ва ўкраіне, і апошнія тыдні і дні паказваюць гэта вельмі выразна. Ні кампрамісы, ні тонкая гульня з Пуцінам і агрэсіўнаю Расіяй не вядуць да поспеху. І гэта важная чыноўніца адчула падчас свайго турне. У нядзелю пры заходзе на пасадку ў балгарскі плоўды ў самалёт Урзулі фон дер Ляйен сутыкнуўся з глушэннем GPS. Экіпажу давялося карыстацца папяровымі мапамі. У Брусэлі адзначылі, за інцыдэнтам, верагодна, стаіць Расія. План стварэння балтыйскай абарончай лініі разлічаны да 2028 года. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык звярнулася з адкрытым лістом да новавыбранага прэзідэнта Польшчы Караля Наўроцкага. Разам з ёю дакументы падпісалі больш за 20 кіраўнікоў беларускіх незалежных медыяў. Падпісанты заклікаюць польскага лідара падняць падчас сустрэчы 3 верасня ў Вашынгтоне з прэзідэнтам США Дональдам Трампам пытанне вызвалення беларускіх палітычных вязняў. Ініцыятыва адкрытая для падтрымання, далучыцца да яе можа кожны ахвотнік. Сёння важна нагадаць гэты імён і лічыць на тое, што прэзідэнт пачуе гэтую ініцыятыву і нават падчас гэтай сустрэчы з Дональдам Трампам здолее узгадаць і абмеркаваць гэтую справу. Я думаю, што гэта можа быць рэальным шансам дамагчыся вызвалення.